Валянціна Таранович, вёска Любашева. Памятайце, ветэранаў мала засталося. З кожным днём радзеюць іх рады. Тых, каму ў пекле выжыць давялося і пражыць пасляваенныя гады. Цяжка ім ужо ісці ў калоне і стаяць ля помнікаў сябрам. Нізка мы схіляемся ў паклоне за жыццё, падоранае нам. Іх шчырыя наказы, успаміны трэба занатоўваць, зберагаць. Не, сказаць вайне ўсе павінны, мір сваім нашчадкам захаваць. Светлы май у беласнежнай квеце хай заўсёды будзе дарагім. Памятайце, і дарослыя, і дзеці, каму мы абавязаныя ім.